Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллелуя. Старадаўнія прарокі прадвяшчалі прыйсце Пана. Прыйдзе Ён, каб даць збаўленне, смерць крыжовую прыняўшы. Зорка ранішняя ўстала, над народамі заззяла, сэрцы з радасці спяваюць, што збаўленне надыходзіць. Прыйсце першае Хрыстова прынясло ўсім адкупленне. Ён агледзеў раны нашы, даючы аздараўленне. А другое прыйсце Пана нагадае чалавецтву, што стаіць пры браме Хрыстус, каб судзіць нас справядліва. Мы Цябе, о Езу Хрысте, сузіраць заўсёды хочам, разам з войскамі нябёсаў праслаўляць Тваю магутнасць. Амен. З Сіёна прыйдзе той, хто павінен валадарыць, Пан Эммануэль, яго вялікае імя. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Цалкам абмый мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго, бо я ведаю беззаконні свае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Таму Ты будзеш справядлівы ў сваім прысудзе і беззаганны ў судзе сваім. Вось я ў беззаконні зачаты, і ў граху мяне нарадзіла маці. Ты палюбіў глыбокую праўду і навучыў мяне тайнай мудрасці. Акрапі мяне ісопам, і буду чысты. Абмый мяне, і стану бялейшы за снег. Дай мне пачуць радасць і вяселля, і ўзрадуюцца косткі, якія Ты зламаў. Адвярні аблічча сваё ад грахоў маіх і знішчы ўсе мае правіны. Чыстае сэрца стварыў ва мне, Божа, і аднавіў ва мне трывалы дух. Не адкінь мяне ад свайго аблічча і не пазбаў мяне Духа Твайго Святога. Вярні мне радасць збаўлення Твайго і ўмацуй мяне духам прыхільным. Навучу няправых шляхам Тваім, і бязбожнікі да Цябе вернуцца. Вызвалі мяне ад крыві, Божа, Божа, мой збаўца, няхай славіць язык мой Тваю справядлівасць. Пане, адкрый мае вусны, і вусны мае будуць абвяшчаць Тваю хвалу. Бо Ты не прагнеш ахвяры, усе спаленне хоць бы даў я, Табе не спадабаецца. Ахвяра Богу — гэта скрушаны дух. Не пагарджай, Божа, пакорным і прыгнечаным сэрцам. У сваёй дабрыні будь ласкавы да Сіёна, адбудуй муры Єрузалема. Тады упадабаеш Ты ахвяру справядлівасці, прынашэнні ўсе спаленні, і прынясуць цяльцоў на Твой алтар. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. З Сіёна прыйдзе той, хто павінен валадарыць, Пан Эммануэль, яго вялікае імя. Будзьце вернымі і ўбачыце дапамогу Пана. З вачэй маіх удзень і ўначы льюцца слёзы і не сціхаюць, бо вялікім ударам будзе зломлена дзева, дачка майго народу. Будзе вельмі аслаблена паражэннем. Калі выйду на поле, вось забітыя мячом. Калі выйду ў горад, вось замораныя голадам. Нават прарок і святар блукаюць па зямлі, не разумеючы нічога. Ці Ты назаўсёды адкінуў Юду? Ці стаў агідным для Тваёй душы Сіён? Чаму Ты нас так ударыў, што нельга ўратавацца?
Мы спадзяваліся на спакой, але нічога добрага не выйшла. На час аздараўлення, але замест гэтага жах. Мы ведаем, Пане, наша беззаконне і несправядлівасць нашых айцоў, бо зграшылі супраць Цябе. Дзеля імя свайго не адкідай нас, не зневажай пасад сваёй славы. Памятай, не скасоўвай свой запавет з намі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Будзьце вернымі і ўбачыце дапамогу Пана. Скірую свой позірк да Пана і буду чакаць Бога, майго збаўцу. Усклікай Пану ўся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьце перад Яго абліччам з радасным спевам. Ведайце, што Пан ёсць Богам, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ, і авечкі Ягонай паствы. Уваходзьце ў брамы Яго з падзякаю, на дзядзінцы Ягоныя з гімнам хвалы. Праслаўляйце і благаслаўляйце Яго імя, бо Пан ёсць добры, навекі Ягоная міласэрнасць, і вернасць Яго з пакалення ў пакаленне. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Скірую свой позірк да Пана і буду чакаць Бога, майго збаўцу. З кнігі прарока Ісаі. Выйдзе парастак з пня Єсеєвага, і атожылак з кораня ягонага прынясе плод. І спачне на ім дух Пана, дух мудрасці і разумення, дух парады і моцы, дух пазнання і боязі Пана. Над табою, Єрузалем, узыдзе Пан. Над табою, Єрузалем, узыдзе Пан. І слава Яго будзе бачна ў табе, узыдзе Пан. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Над табою, Єрузалем, узыдзе Пан. Ведайце, што блізка валадарства Божае, сапраўды кажу вам, што не спозніцца. Благаслаўлёны Пан, Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой, і ўзняў моц збаўлення для нас у доме Давіда, слугі свайго, як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў, што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць, каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой, прысягу, якую даў Абрагаму, айцу нашаму, дасць нам, каб выбаўленыя з рук ворагаў мы без страху служылі Яму, у святасці і справядлівасці перад Ім ва ўсе дні нашыя. А ты, дзіцятка, прарокам найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш прад абліччам Пана падрыхтаваць шляхі Яму, каб даць народу ягонаму пазнаць збаўленне праз адпушчэнне яго грахоў, дзякуючы сардэчнай міласэрнасці нашага Бога, у якой наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і ў цені смяротным, каб накіраваць ногі нашыя на шлях спакою. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Ведайце, што блізка валадарства Божае, сапраўды кажу вам, што не спозніцца. Молімся да Бога Айца, які паводле даўняга намеру пастанавіў збавіць свой народ. Пане, ахоўвай свой народ.
Божа, Ты абяцаў свайму народу парастак справядлівасці. Ахоўвай святасць свайго касцёла. Пане, ахоўвай свой народ. Божа, схілі сэрца людзей да свайго слова і ўмацуй вернікаў у беззаганнай святасці. Пане, ахоўвай свой народ. Захавай нас у Тваім духу, каб мы зведалі міласэрнасць Твайго Сына, які павінен прыйсці. Пане, ахоўвай свой народ. Наймілейшы Божа, умацуй нас ажно да канца, да дня прыйсця нашага Пана Езуса Хрыста. Пане, ахоўвай свой народ. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Божа, стварыцель і адкупіцель чалавека, па волі Тваёй адвечнае слова сталася целам ва ўлонні Панны Марыі. Ласкава выслухай нашыя просьбы, каб Сын Твой, што стаўся чалавекам, учыніў нас удзельнікамі свайго боскага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Няхай Пан благаславіць нас, абароніць ад усялякага зла і давядзе да жыцця вечнага. Амен.